Як новыя рашэнні ўладаў адаб'юцца на звычайных беларусах і Мікалае Лукашэнку? Якое мерапрыемства нечакана прапусціў яго бацька, а таксама што стала вядома пра бунт у бабруйскай калоніі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашэнкаўцы вырашылі разабрацца з вялікімі розніцамі ў даходах унутры кампаній. Але, як заўсёды, да пытання падышлі арыгінальна. І цяпер беларускіх дырэктараў з вялікімі зарплатамі пачнуць штрафаваць. Фармальныя правілы ўжо існуюць. Сёння зарплата кіраўніка не павінна перавышаць сярэднюю па калектыве больш чым у 8 разоў, а ў бюджэтнай сферы і дзяржаўных холдынгах у 3,5 разы. Але ж лукашэнкаўцы наракаюць, што гэтыя нормы на самай справе часта ігнаруюцца, таму хутка будуць прынятыя папраўкі ў адміністрацыйны кодэкс, якія пастрожаць кантроль за зарплатамі начальнікаў і ўвядуць грашовую адказнасць. Калі праверка вызначыць неадпаведнасць нормам, то кіраўніку будзе пагражаць штраф ад 15 і да 30 базавых велічынь, то бок да 1350 беларускіх рублёў. Дадаткова хочуць пачаць штрафаваць да 200% ад сумы залішніх выплат і саму арганізацыю. Пакуль папраўкі толькі рыхтуюцца, пасля чаго яны павінны прайсці праз парламент і падпісанне Лукашэнкам. У нядзелю 22 сакавіка ў мемарыяльным комплексе Хатынь прайшла памятная акцыя, прысвечаная 83-й гадавіне хатынскай трагедыі. Туды прыехала ці не ўсё кіраўніцтва Беларусі. Прэм'ер-міністр Турчын, яго намесніца Наталля Пяткевіч, старшыня Нацыянальнага банка Роман Галоўчынка, кіраўнікі міліцыі і КДБ Кубракоў і Церцель, міністр абароны Хрэнін ды шмат хто яшчэ. Акцыю назвалі «Усенароднай вахтай памяці», але ж Лукашэнка гэтую вахту вырашыў прапусціць. Ад яго імя даслалі вянок, але ж асабіста ён так і не з'явіўся. Прычыны, чаму Лукашэнкі не было, прапаганда пакуль не агучвала, але вядома, што ў той жа дзень у яго быў хакей. Таксама адметна, што заходнія дыпламаты, якія працуюць у Беларусі, таксама прыехалі ў Хатынь для ўдзелу ў жалобных мерапрыемствах. Важнае рашэнне ўладаў не спадабаецца будучым лекарам. У беларускім дзяржаўным медыцынскім універсітэце адмяняюць платнае навучанне на дактароў, і цяпер будучыя стаматолагі і тэрапеўты змогуць паступаць толькі на бюджэт. Гэта азначае, што абсалютна ўсіх пасля вучобы будзе чакаць абавязковае размеркаванне і абавязковая адпрацоўка, якая цяпер складае ажно 5 гадоў. Платныя месцы, якія вызваляюць ад адпрацоўкі, пакінулі толькі для фармацэўтаў. Акрамя БДМУ у Беларусі існуюць яшчэ 3 установы, дзе рыхтуюць будучых лекараў. Гэта універсітэты ў Гродні, Гомелі і Віцебску. І там сітуацыя такая ж. Платнікаў больш не бяруць. Прычыны такога рашэння крыюцца ў тым, што ўлады хочуць такім чынам выправіць недахоп кадраў і спыніць працоўную міграцыю медыкаў за мяжу. Але ж адметна, што ў першую чаргу выкарыстоўваецца не фінансавы стымул, а прымус і схема альбо так, альбо ніяк. Новая прапанова беларускіх уладаў і крэдыт для Мікалая Лукашэнкі. Цяпер у Беларусі гатовыя даваць льготныя пазыкі для вытворчасці беспілотнікаў. Сыходзячы з ліста Міністэрства эканомікі, які здабылі ў Белпол, усім жадаючым вырабляць беспілотнікі гатовыя выдаць да 100 мільёнаў беларускіх рублёў на тэрмін да 15 гадоў. Пры гэтым першыя 6 гадоў стаўка будзе фіксаванай у 6% гадавых, а далей плаваючай. Стаўка рэфінансавання плюс 3% пункты. Для параўнання, сёння банкі выдаюць камерцыйныя крэдыты для бізнесу пад 11-14% гадавых. Пры гэтым вытворцы таксама могуць выкарыстоўваць грошы як для куплі абсталявання і саміх вытворчых будынкаў, так і для будаўніцтва. Выдаваць такія крэдыты будуць Белаграпрамбанк, Беларусбанк, а таксама Банк развіцця і Белінвестбанк, з якіх па выніку перамоў з Лукашэнкам Злучаныя Штаты здымаюць санкцыі. Акрамя беспілотнікаў, пазыкі пад такія ўмовы гатовыя выдаць прадпрыемствам, якія плануюць вырабляць прамысловых робатаў і займацца біятэхналогіямі. Апошняе асабліва цікава, бо якраз на гэтай спецыяльнасці вучыцца малодшы сын Лукашэнкі Мікалай. Так што, улічваючы любоў яго сям'і да рознага роду хітрых фінансавых схемаў, будзе не дзіўна, калі ў выніку нейкая арганізацыя з удзелам Мікалая Лукашэнкі атрымае адзін з такіх крэдытаў.
У абвешчаны Лукашэнкам год беларускай жанчыны палітычныя расправы над імі ідуць бесперапынным і страшным канвеерам. І часам даходзіць да надзвычайнага цынізму. Так, напрыклад, роўна ў той жа дзень, калі на волю адпусцілі аднаго з палітвязняў, яго жонку судзілі за палітыку і далі ёй вялікі тэрмін у калоніі. У спіс памілаваных Лукашэнкам 19 сакавіка трапіў жыхар горак Сяргей Даронін, які настолькі немедыйны чалавек, што ў базах палітвязняў нават не было яго фотаздымку. Сяргея і яго жонку Наталлю арыштавалі разам яшчэ ў кастрычніку 24 года падчас аблавы на ўдзельнікаў дваровых і гарадскіх супольнасцяў. Актыўнасць у дваровых чатах улады палічылі удзелам у экстрэміскім фарміраванні, і Сяргею Дароніну прысудзілі 2,5 гады зняволення. А вось яго жонцы Наталлі выставілі абвінавачанні па больш цяжкіх артыкулах, у тым ліку ва ўдзеле ў змове з мэтай захопу ўлады. 19 сакавіка, роўна ў той жа дзень, калі яе муж выйшаў на волю, па справе Наталлі Даронінай прайшло фінальнае пасяджэнне суда, на якім жанчыне прысудзілі 8,5 гадоў калоніі. Але Наталля не адзіная, хто атрымаў вырак за звычайныя чаты. У той жа дзень, але ў Мінску судзілі 3 жанчын за тое ж самае, і ў іх выпадку суд таксама прызнаў актыўнасць у дваровых чатах з мовай з мэтай захопу ўлады. У выніку Ірыну Якаўлеву і Анжэлу Агарака судзілі на 8,5 гадоў калоніі, а Вікторыю Грынько на 9 гадоў. Акрамя таго, кожнай прысудзілі штраф у 1000 базавых велічынь, а сёння гэта складае 45 000 беларускіх рублёў. Для разумення, хто, на думку лукашэнкаўцаў, сёння экстрэміст і змоўшчык. Асуджаная на 8,5 гадоў Ірына Якаўлева 58-гадовая бухгалтарка і актыўная праваслаўная верніца, якая займалася царкоўным мастацтвам, а таксама ахвяравала на храмы і манастыры па ўсёй Беларусі. Ну і яшчэ крыху ў працяг тэмы. Цяпер стала вядома, што некаторым вызваленым 19 сакавіка палітвязням, якім дазволілі застацца ў Беларусі, забаранілі афармляць сімкі і карыстацца банкаўскімі карткамі. Па інфармацыі ініцыятывы «Ружовыя касынкі», перад вызваленнем частцы палітвязняў тлумачылі умовы іх далейшага знаходжання на волі, і яны былі вельмі жорсткія. Акрамя забароны на карткі, людзям пагражаюць, што любое, нават нязначнае парушэнне, напрыклад, ужыванне алкаголю, можа прывесці да паўторнага зняволення. Акрамя таго, вызваленым нібыта паведамілі, што ў святочныя дні іх могуць змяшчаць у ізалятар альбо ў СІЗА. Раней вызваленым палітвязням не выстаўлялі і настолькі строгіх умоў. Забарона на банкаўскія карткі была толькі для тых, каго КДБ ўнёс у свой так званы спіс тэрарыстаў. Вядома таксама, што не ўсе з вызваленых цяпер атрымалі свае пашпарты, а некаторым не выдалі і паперы аб вызваленні. У тых жа, хто атрымаў дакументы, пазначана, што іх вызвалілі па ўказе Александра Лукашэнкі аб памілаванні. Расіяне вядуць сябе ў Беларусі па-хамску і гэтым ганарацца. Цяпер сям'я з Расіі пахвалілася пачкам штрафаў за тое, што яны ганялі па Беларусі на касмічнай хуткасці. Вікторыя Шлядкова прыехала ў адпачынак разам з мужам і цяпер выклала ў сваіх сацыяльных сетках дзіўную нагоду для гонару. Гэта больш за 10 штрафаў за перавышэнне хуткасці на агульную суму больш чым 3600 беларускіх рублёў. Лічбы на квітанцыях уражваюць. Некаторыя схаваныя камеры зафіксавалі перавышэнне хуткасці на 50-70 км на гадзіну. У каментарыях беларусы абураюцца безадказнымі паводзінамі Вікторыі і яе мужа, які кіраваў аўтамабілем. Маўляў, а пасля вы яшчэ дзівіцеся, чаму ў Беларусі не любяць расіян. Ды і ўвогуле, маўляў, штрафы за парушэнне закону ў чужой краіне – гэта так сабе нагода для гонару. Але ж на абураныя каментары жанчына ставіць радасныя смайлікі альбо па-хамску адказвае: «Да, гордимся. І чо?» Былы палітвязень Мікола Дзядок распавёў пра зняволенага Улада Вакульчыка, якога назвалі арганізатарам бунту 20-го года у баблуйскай папраўчай калоніі нумар 2. Паводле Дзядка, Вакульчык быў асуджаны на 7 гадоў за абарот незаконных рэчываў. І калі ў жніўні 20-го года па ўсёй Беларусі людзі пачалі абурацца гвалтам сілавікоў і фальсіфікацыяй выбараў, то пратэсты пачаліся нават у баблуйскай калоніі. Арыштанты, адмаўляючыся выконваць каманду адбой, штодня пачалі выходзіць у лакальны ўчастак, дзе пляскалі ўладкі, крычалі «сыходзь» і пілі гарбату.
Там, за калючым дротам, яны нават склалі самаробныя улёткі, дзе пісалі, што гэта не турэмны бунт, а грамадскі пратэст і акт мірнага грамадзянскага непадпарадкавання. Усё скончылася тым, што пратэсты спыніліся, а іх арганізатарам адміністрацыя калоніі прызначыла якраз таго самага Вакульчыка. Яго перавялі ў калонію Наваполацка, дзе мужчына ледзь не загінуў ад язвы. Таксама з 21 па 25 год Вакульчыка 6 разоў судзілі за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Праз гэта яго тэрмін павялічыўся да 16 гадоў і 3 месяцаў. Паводле Міколы Дзядка, Вакульчык сёння знаходзіцца ў Мазыры, у памяшканні камернага тыпу, адкуль яго рэгулярна кідаюць у штрафны ізалятар. Міністр супакойвае грамадзян і адказвае на чуткі пра скарачэнне дэкрэтнага адпачынку. З 1 сакавіка па даручэнні Лукашэнкі ў кожным раёне Беларусі адкрылі як мінімум одну ясельную групу. Пасля гэтага ў грамадстве пачаліся асцярогі, што наступным крокам будзе скарачэнне дэкрэтнага адпачынку. У выніку міністр адукацыі Андрэй Іванец быў вымушаны апраўдвацца. Выступаючы ў фаніпалі, чыноўнік заявіў, што такія чуткі беспадстаўныя. Стварэнне новых ясельных груп Іванец патлумачыў выключна клопатам пра жанчын. Маўляў, яны ствараюцца менавіта як дадатковая опцыя, каб у бацькоў было больш часу на працу і адпачынак. Стала вядома, чаму апошнім часам сталічныя чыноўнікі раптам пачалі расказваць, як дзяржава аплачвае большую частку коштаў за праезд. Разгадка банальная, і аказалася, што ўжо праз пару дзён у Мінску падымуць цану на талончыкі і праязныя. Кошт білета на аўтобус, тралейбус і трамвай вырасце з 95 копеек до рубля і 10 копеек, а праезд у метро будзе каштаваць не рубель, а рубель і 15 копеек. Новыя цэны пачнуць дзейнічаць з 27 сакавіка. Тым часам для Мінсктранса нарэшце знайшлі новага кіраўніка. Мінулы дырэктар Олег Дзюбенка быў звольнены, як мяркуецца, праз тое, што не справіўся з зімой. У халады праз абрывы кантактных сетак у сталіцы не адзін раз спыняліся тралейбусы. У выніку крайнім зрабілі менавіта дырэктара. Праўда, ці варта яго шкадаваць, вырашайце самі, бо якраз Дзюбенка, як кіраўнік Мінсктранса, патрабаваў у судах сотні тысяч рублёў ад мірных дэманстрантаў 2020 года. Новым жа дырэктарам стаў былы першы намеснік Дзюбенкі Канстантин Галалобаў. У Мінсктрансе ён працуе ледзь не ўсё жыццё і прайшоў шлях ад звычайнага кіроўцы да высокага начальніка. А скончыць з гэтай транспартнай тэмай хочацца адным незвычайным відэа. Студэнцкі хор з мінскага каледжа нечакана выканаў у аўтобусе беларускую народную песню, і людзі засталіся ў захапленні. Відэа хлопцаў сабрала ўжо амаль 500 000 праглядаў і сотні удзячных каментарыяў. Як пайду я ў новую канюшню, як пайду я ў новую канюшню, запрагу я коня варанога, запрагу я коня варанога. Сам поеду по чистое поле, сам поеду в чистое поле. Следчы камітэт зноў пагражае беларусам за мяжой. Цяпер у чарговы раз яны палохаюць крымінальнымі справамі і канфіскацыяй маёмасці за ўдзел у мерапрыемствах да Дня волі 25 сакавіка. Паводле супрацоўнікаў следчага камітэта, святкаванне Дня волі спрыяе, цытата, фармаванню негатыўнага інфармацыйнага фону вакол Рэспублікі Беларусь. Ведомства пагражае знайсці удзельнікаў, нягледзячы на акуляры, маскі і кепкі. Дарэчы, летась сілавікі заявілі пра ідэнтыфікацыю 207 удзельнікаў мінулага Дня волі. У выніку на людзей былі заведзеныя завочныя крымінальныя справы паводле артыкула аб прычыненні шкоды нацыянальнай бяспецы Рэспублікі Беларусь. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. До сустрэчы заўтра.